Яшчэ гадоў 30 таму пра буякі ў Беларусі мала хто чуў, а ўжо зараз плануецца, што да 2020 года гэтай ягадзе ў краіне адвядуць не менш за 2500 гектараў. Урач-генетык, кандыдат медыцынскіх навук Юрый Шарэц і яго жонка-мастачка, а зараз аграном Ніна Андрэева 20 гадоў таму пераехалі ў вёску Стрэлава Баранавіцкага района з Масквы спецыяльна, каб вырошчваць буякі. Зараз імі занята 8 гектараў з 23, якія пара ўзяла ў аренду. На пытанне, чаму вырашылі заняцца менавіта гэтай ягодай, адказваюць проста. Ягода голубики – это ягода долголетия. Когда мы с Юрой были в Америке, в институте голубики, и специально ходили на встречу с учеными, и они рассказали нам, что голубика содержит вещество, которое ускоряет скорость импульсов между нейронами. Она необходима в каждой семье, и детям, и взрослым, и старикам, всем. Усяго на плантацыі больш за 20 тысяч кустоў буякоў 17 розных гатункаў. Сёлета фермеры разлічваюць на добрый ураджай. В этом году уникальная погода. Она была с самого февраля уже весенней. И это принесло огромный результат. Цветение буйное, ягоды быстро спеющие, солнце, много воды. В общем, мы счастливы, потому что в прошлом году все было наоборот. Знаем, что куст может давать даже 11-12 килограмм, но мы рассчитываем на скромный доход в 5-6 килограмм с куста. При этом мы надеемся опередить птиц, потому что они тоже любят эту ягоду и могут обобрать это все раньше нас. Звычайна сезон збору буякоў працягваецца да канца жніўня, а то і да сярэдзіны верасня. Штогод у Стрэлава наймаюць некалькі дзясяткаў сезонных рабочых. Для жыхароў навакольных вёсак гэта добрая магчымасць падпрацоўкі. У сярэднім за дзень чалавек здольны сабраць 20-30 кілаграмаў карыснай ягады. Я приезжаю сюда с деревни Павлиново, работаю здесь уже не первый год, работа очень нравится. В этом году, правда, поздно приехал, работаю с июля. Это очень большая возможность в мои года в 16 лет заработать, потому что нигде работы не найдешь. У планах фермераў значнае пашырэнне плантацыі. Палі ўжо праходзяць падрыхтоўку сідэратамі ці зялёнымі ўгнаеннямі, паколькі ў гэтай гаспадарцы хімікаты не ўжываюць. І ўжо праз некалькі гадоў плошча буякоў тут павялічыцца амаль удвая. Алена Ракуць, Людмила Салзана, Миколай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».